Супакою добра сябры, 5 чэрвеня і вялікі камбэк дабраранкаў па шматлікіх просьбах. Сёння ў каталіцкім касцёле узгадваюць святога Баніфацыя, мучаніка. Баніфацый даволі цікавы чалавек, які паказвае нам пэўную праўду жыцця, таму што ён паходзіў з тэрыторыі сучаснай Англіі, з тэрыторыі Вялікай Брытаніі. На той час яна была свежа ахрышчаная, так 100 год перад яго нараджэннем туды прыйшлі манахі-бенедыктынцы, да якіх належаў таксама і Вінфрыд, бо так звалі Баніфацыя першапачаткова. Ён паехаў у Фрызію. Гэта тэрыторыя сучаснай Галандыі, якая была язычніцкай, хацеў там місіянерыць, але, на жаль, нічога не атрымалася з гэтага. Вяртаючыся ў Рым, дзе яго сустрэў папа рымскі, суцешыў, змяніў імя яму таксама з Вінфрыда на Баніфацый. Ось ён дае яму ў апеку Германію, дзе Баніфацый закладае ўжо як біскуп шматлікія кляштары. Таксама ён быў такі нечужы чалавек для філолагаў, таму што стварае 2 трактаты па граматыцы і па арсметрыка, это называлася, да? Мастацтва пісаць верш, так ён сам пісаў вершы. І, маючы 80 год, вяртаецца з 50 братамі сваімі бенедыктынцамі ў Фрызію, дзе зноў не атрымліваецца па-чалавечы, іх забіваюць за веру. Ось, але з гэтага пачынаецца таксама навяртанне вось гэтай часткі Еўропы. Чаму нас вучаць Баніфацый? Чым вучаць усіх, і веруючых, неверуючых, каталікоў, не каталікоў? Што можна выцягнуць з яго гісторыі? Першае. Гэта будзь удзячны за тое, што атрымаў. Гэта вялікая сіла перадаць далей. Калі б Брытанія не была ахрышчаная бенедыктынцамі, калі б не запалілі сваім прыкладам Баніфацыя, ён бы не змог некалькі разоў вяртацца ў эту Фрызію. Ты атрымаў, ці атрымала шмат. Варта гэтым дзяліцца. Другая рэч важная — спрабаваць яшчэ раз. Не баяцца таго, што час ідзе, не баяцца таго, што не атрымліваецца, не баяцца таго, што ўжо сілы не тыя і так далей. Вельмі часта можна пачуць, што ўжо як бы з часам ты праігрываеш. І я таксама быў такога меркавання. Але 80 год Баніфацый не баіцца яшчэ раз пачаць. А бярэ з сабой, правда, 50 чалавек. Вось разумець, што сам нічога не можаш. Мудрасць у тым, што не сваімі сіламі ты робіш. Патрэбная каманда таксама. Дарагія, няхай Баніфацый будзе для нас сёння прыкладам таго, як можна дзейсна, прыгожа пражыць жыццё і не баяцца, не складваць рукі, не адмаўляцца ад сваіх мараў і місій жыццёвых. Няхай благаславіць нас Бог Всемагутны, Отец і Сын, Дух Святы.